Я доверяю этому человеку, передаю ему самое доброе пожелание. З Мінску да Нью-Йорку. Кансультацыі перад вялікай размовай. Праз некалькі дзён пастаянны прадстаўнік Беларусі ў ОАН Валянцін Рыбакоў сустрэнецца са спецпрадстаўніком прэзідэнта США па Беларусі Джонам Коулам. Я все документы дословно до запятой, которые ты передаешь, читаю. У меня сложились определенные впечатления и мнения в отношении Соединенных Штатов Америки, их пожеланий. Я умею читать между строк. Я хотел бы, чтобы ты мне доложил свои впечатления от контактов с этими людьми и, возможно, предложения, как мы будем действовать дальше. З гэтымі людзьмі, з Коулам, ды і іншымі прадстаўнікамі адміністрацыі США Рыбакоў бачыцца раз на тыдзень або на 10 дзён, завярае прадстаўнік ААН рэжымных прапагандыстаў. На апошняй сустрэчы Лукашенка атрымаў нейкую важную прапанову. З ёй азнаёміўся і цяпер адказ паляціць праз акіян разам з Рыжанковым. Я думаю, достаточно четко ты присутствовал на всех переговорах, объяснил им о том, что мы можем, что не можем и на что не пойдем. Я объяснил о наших отношениях, прежде всего, с нашей Россией, с Китайской Народной Республикой, да и с Ираном. Они прекрасно понимают, и в том числе господин Коул, что мы можем, а что нет. Што ж дакладна не можа Лукашенка? Прымусіць Пуціна спыніць вайну супраць Украіны. Ягоная роля пасрэднага ўдзельніка цалкам яго задавальняе. 80% беларускіх прадпрыемстваў працуюць на расійскі ВПК, дадзеныя украінскай выведкі. Паўплываць на Кітай для Беларусі нерэальна ні па адным з пытанняў, якія цікавяць ЗША, ані па падтрымцы Расіі паралельным імпартам, ані па Тайвані, ані па эканамічных пытаннях. З Іранам Беларусь хоць і мае пэўныя сувязі ў выглядзе экспарту прадукцыі і гандлі зброі, але гэта хутчэй бенефіты ад дачыненняў з Расіяй. Але гэткай дапамогі ад Менска ў Белым доме наўрад ці чакаюць. Для ЗША выгодна ўсталяваць у Беларусі ўласны абшар уплыву, бо гэта транзітная тэрыторыя для кітайскіх грузаў і бліжэйшая да еўрапейскіх краінаў. Але ж тое, што цікавіць лукашэнкаўскі ўрад, гэта практычныя крокі. Гэта альбо зніццё санкцыю, альбо налажванне экспорту, налажванне гандлю. Хутка варта чакаць прыезду Коула ў Беларусь, нацякае Рыбакоў. Зняццё санкцыяў і вызваленне новай групы палізняволеных сапраўды можа хутка адбыцца, сцвярджаюць крыніцы Белсату. Але для Лукашэнкі куды больш выгодней, каб эканамічнае абмежаванне зняла Еўропа. Праз змяніўшыся стыль амерыканскай дыпламатыі амерыканцы сталі даносіць сваім еўрапейскім партнёрам і краінам сяброўкам НАТО, краінам-сяброўкам еўрапейскага звязу не праз Брюссель, а наўпрост праз іх МЗС і праз амерыканскія амбасады ў гэтых краінах, у чым зацікаўлены вельмі прагматычным сэнсе Злучаныя Штаты. Паўплываць на агульна-брусельскую дыпламатыю, на тое, што включаецца ў гэтай пакеты санкцыяў, вельмі складаная. Афіцыйная пазіцыя Еўразвязу стабільная. Пакуль не спыніцца міграцыйны крызіс на межах, а ў Беларусі не ўсталюецца дэмакратыя, зняцця санкцыяў не будзе. Да гэтага моманту беларуская калійка не пабачыць чыгункі і порты Еўразвязу. Пазіцыя не змяняецца, але вымушаныя беларускія ўцякачы адчулі на сабе іншае. Адмовы па міжнароднай абароне для беларусаў у Польшчы сталі больш частымі. 50 адмоваў супраць 20 станоўчых рашэнняў у чэрвені. Фармулёўка зніжэння маштабаў рэпрэсій. Вось як афіцыйна гэта каментуюць ва ўпраўленні па справах іншаземцаў Польшчы. Сцвярджэнне пра зніжэнне маштабу рэпрэсій у Беларусі не тычыцца агульнай сітуацыі ў краіне і ўсіх яе грамадзянаў, а датычыцца выключна асобаў, якія ўдзельнічалі ў пратэстах 2020 года, асабліва тых, хто да гэтага часу не сутыкаўся ў краіне з пераследам ды іншымі праблемамі з боку ўладаў і не быў іншым чынам уцягнуты ў палітычнае жыццё краіны. Пакуль беларусы, вымушаныя ўцякаць ад рэпрэсіяў, шукаюць прытулку ў бяспечных краінах, Лукашенка прымае даверчыя лісты ад амбасадараў шэрагу дзяржаваў. Узбекістан, Лібія, Руанда, Саудаўская Арабія, Бразілія, нават Паўднёвая Карэя, ды і іншыя. Не увязывайтесь ни в какие блоки. В блоках погибнете. Даволі шчырая парада яўна з позіркам на так званую саюзную дзяржаву.